Фестываль на березе Припяти проводится по инициативе президента Республики Беларусь с 2010 года. Александр Лукашенко не раз говорил о прыгажости мясцовой природы. Уражаны величу Полесся и талентами его жыхару, кіраўнік дзяржавы прапанаваў правесці фестываль, а потым и вывести его на международный уровень. За гэты час Кліш Полесся стал уникальной культурной подеей для нашей краины. Сегодня на фест мы привезли самых лепших майстров. Гончар, самый лепший наш Игорь Михайлович привез, старался до фесту, аж мокрый, але ж такую пригожость до нас привез. Поглядите, коли ласка, аж вочам радостно. Удзельнікі фестывалю носьбіты і пераемнікі мастацкіх традыцый, аўтэнтычныя фальклорныя калектывы. У праграме свята под открытым небом майстар-классы, музычна-забаўляльныя і танцевально-гульнявыя конкурсы, выставы і канцэрты. Выбираем один горшочек. Любой. У гэтых горшочках находится то, что не купишь ни за якія гроши. Коли ласка, любы. Давайте ближе к вам, который. Что это? Пшено? Это хлеб наш. Пшеница, жито, овес – это хлеб. Значит, пшеница символизует что? Урожай? Богатство. Добробыт у вашем доме. В этом году у вас будет в хате богатство, добробыт. И все самое доброе. Мы же как раз брелок богатства Коли ласка. Яшчэ 3 горшочки. А я вот Коли этот ласка. выбираю. Вось, мужчина выбрал Грецкий грецкие орехи. Он моцный будет, сильный, як грецкий орех. Воодушевлены этой атмосферой, колоритом. Ну и мы, как настоящие полешуки, не могли не приехать, не поддержать наших земляков. Очень нравится организация и для людей постарше, и для детей. Все организовано на высшем уровне, и аттракционные, и какие-то дегустационные столы. Вот, приобрели себе дедушку такого классного, все ручной работы. У народных традыцыях душа Полешука. Свои тематычныя подворки прэзентавалі 8 раёнаў Гомельшчыны і 4 Брэскай вобласці. Сёлета свята аб'яднана агульнай тэматыкай «Сэрца Полесся ў жаночых далонях» і прысвечана выдатным жанчынам. Подворок Калинковицкого района представлены у гонор Полины Лопатик, кіраўніка ансамбля «Бярозаўскія пералівы». С самого детства это все любила и усвоивала в своей души. Через вот ту соломинку жито я прижимала вот сюда на лоб, так? И когда играли старые музыканты, то, послухавши их, по сути, там гости здесь за селом, я переиначивала на свой лад вот этой мелодии и думаю, как же заиграть. И вот одной в 8 классе я взяла гармоник, пощупала его туды-сюды. И за 2 недели я уже играла, как старые музыканты. А гісторыя ансамбля «Дубравіца» пачалася больш як паўстагоддзя таму. Ля вытокаў творчага аб'яднання стаяў цясляр Каўгаса Мікалай Кавалевіч. Справу бацькі працягвае Ганна Бурак, якая зараз узначальвае калектыў. Сёлетні фестываль «Кліш Полесся» для жанчыны асаблівы. Ён супаў з днём нараджэння. На двайное свята прыехала ўся вялікая сям'я. Семья – это дороже всего. Семья здоровая, хорошая, и бабушка будет здорова, хорошая. И всем здоровья я им желаю, я за их всех переживаю, чтобы они жили здоровенькие, веселенькие. А ў Хмельніцкім раёне прадставілі вобраз Ганны Чарнушкі з рамана Івана Мележа «Людзі на балосе». Яе лёс – сімвал стойкасці і працавітасці, мужнасці і кахання. Госці зазірнулі за парадай да грушы прадказанняў. Гэта тая самая груша, под якой пакахаліся Васіль і Ганна, галоўны герой рамана «Людзі на балоце». Вось, гэта груша непростая, яна з прадказаннямі ды прароцтвамі. Вось наша спелая грушка. Одну бярэце і глядзіце сваё прадказанне на будучыню. Вось, які вас жадае лёс. Старажытныя рамёствы, абрады і глыбокая сувязь чалавека з прыродай. Палеская самабытнасць з'ява унікальная. Яна захавалася дзякуючы ізаляванасці рэгіёна балотамі і лясамі. І фестываль «Кліш Полесся» нібыта маштабная дэманстрацыйная пляцоўка усяго таго, што прадстаўляе аўтэнтычнасць і непаўторнасць спрадвечных традыцый палешукоў. Сярод распаўсюджаных рамёстваў нашых продкаў – саломапляцення. Такім спосабам выраблялі галаўныя уборы, цацкі і упрыгожванні. Сама выхожу в поле. Сама это все сушу, да, процесс трудоемкий. Для Гомельшчыны фестываль мае і сур'ёзнае сацыяльна-эканамічнае значэнне. Ён садзейнічае развіццю турызму, народных промыслаў і малога бізнесу. Яго самабытнасць і арыгінальнасць прыцягваюць тысячы гостей. В Брестской области, в Гомельской области, я думаю, что оно будет поддержано, предложено, чтобы фестиваль был не раз в 2 года,
ежегодно. И здесь представлен юг нашей страны, сохранение традиций на Полесье, чтобы наша страна, наверное, с таким фестивалем знакомиться с местными традициями, с историей, как они сохраняются, что было в наших традициях и передавалось из столетия в столетие. Поэтому этот фестиваль – это наша история, наши традиции. В целом он подчеркивает нашу жизнь и наше развитие. Асаблівы гэты край і для прэзідэнта, і стаўленне да людзей таксама асаблівае. Александр Лукашенко заўсёды азначаў таленты і працавітасць палешукоў. Дзякуючы ім за апошнія дзесяцігоддзі ў рэгіёне развіваецца прамысловасць, ствараюцца новыя вытворчасці, а з імі працоўныя месцы. Полесье стало магутным культурным центром. По утверждению историков, это действительно так от жизни. Полесье – прародина славян. Отсюда наши истоки. Здесь, на этих крутых берегах полноводной Припять, среди бескрайних дубрав и водной природной красоты, наши корни красивого, умного и достойного народа. Поэтому, принимая решение о проведении фестиваля в 2010 году, мы полагали, что он станет еще одним поводом собраться вместе трем братским народам – белорусам, русским и украинцам. И, конечно, мы рады видеть здесь, на общей исторической родине, всех славян, всех без исключения и не только их. Мы рады, что к нам приезжают много гостей. Дорогие полешуки, за годы своей работы президентом я исколесил весь мир. Меня трудно чем-то удивить, но, приезжая сюда, я каждый приезд свой восхищаюсь Припятским Полесьем и людьми, живущими на этой земле, с их особой душой, миропониманием и жизненным укладом. И сегодня, благодаря, в том числе нашему фестивалю, мы сохраняем и приумножаем это богатейшее историко-культурное наследие. Делаем все, чтобы каждый мог приехать сюда и посмотреть, как жили наши предки, как бережно мы относимся к истории, культуре, к родной земле. Александр Лукашенко заўсёды бачыў на Полессі вялікі патэнцыял. Быў ініцыятарам праграм адраджэння гэтага краю. У іх аснове простыя і зразумелыя задачы – мадэрнізаваць заводы, ствараць новыя прадпрыемствы. У людзей павінна быць дастойная работа і зарплата. Аб гэтым заўсёды гаварыў прэзідэнт. А працаваць тут умеюць. Палеская зямля славіцца сваімі ураджэнцамі, якія пакінулі яркі след у гісторыі суверэннай Беларусі. На фестывалі «Кліш Полесья» склалася добрая традыцыя – уручаць узнагароду ганаровы паляшук. Сёлета лаўрэатаў 4. Двое прадстаўнікі Гомельшчыны. Дырэктар прадпрыемства «Сатурн-1» Михаил Саскевич і загадчык Тонежскага сельскага дома культуры Тамара Прыбылавец. Правядзенне фестывалю «Кліш Полесья» супала са знакавай падзеяй. Аграры рэгіёна намалацілі 1 000 000 тонн збожжа. У гонар гэтага дасягнення старшыні гомельскага аблвыканкама Івану Крупко уручылі асаблівы каравай з 1 000 000 тонны. Низкий поклон всем за 1 000 000 тонн. Фестываль «Кліш Полесья» завершаецца, але яго традыцыі працягваюць жыць у песнях, рамёствах, народных абрадах і памяці тых, хто стаў часткай гэтага свята. Для гасцей ён стаў яркім знаёмствам з самабытнай культуры Полесья і падарыў немала цёплых уражанняў. А для майстроў, калектываў і захавальнікаў традыцый яшчэ адной магчымасцю сустрэцца, абмяняцца вопытам і перадаць свае веды новым пакаленням. Свята аб'ядноўвае людзей вакол агульнай культурнай спадчыны. І без сумненняў, гэты кліч будзе гучаць у Ляскавічах зноў і зноў. Дмітрий Котов, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».